Початок номер 309.
свету, Пан всего, что здарится. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на этой Евхаристії у неділю День Панський. Коли приходимо на запрошення з мертвих повсталого Пана, так як сьогодні у Євангелії приходить чоловік і просить, коли хочеш, можеш мене очистити. Хочу бути очищений. А потім приходили до його отусюль, саме ми з різних місць, з різних вулиць нашого города і не тільки. Приходимо сюди до цього місця, на місце споткання з Паном, Славителем Єсусом Христом. Сьогодні, 11 лютого, в Костелі Повсюдним вспоминаємо, ушановуємо Матері Божої з Люб. Це Всесвітній день хворих. Хочемо особливим чином молитися за людей хворих, досвідчених хворобою, терпінням, самотою, старостю. Хочемо отулити їх нашою молитвою. А так само під час цієї святої мши, молячися за їх, будемо молитися за всіх тих, хто серед нас є, і так само просить Пана Бога допомоги і підтримки в своїй хворобі у сакраменті намащення хворих. Наші інтенції складаємо на алтарі Пана. На початку цієї святої мши щиро Бога перепросимо за наші гріхи. Сповідаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний і, відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу. А на землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем
Бернабеку, Иосифа, всех померлых сям'ї Бородин, Йодка і Білогур, щоб жадав життя вічного, Боже благодатства їм. Боже, Ти хочеш пробивати у серцях праведних і щирих, ученикам ми, дякуючи Твоей ласці, стали годным местом Твоего пробывания. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Левіта. Пан промовив до Моисея и Аарона, кажучи: «Коли человек має на скуре тела своего пухлину струп, белую пляму, и з'явится на скуре тела его язва проказы, то треба привести его до святара Аарона, те одного з сынов его святаров. Это прокаженный человек, и он нечистый, и святар повинен обвестить его нечистым, бо на голове его язва, и прокаженный, на яким есть эта язва, повинен иметь одеяние свое разорванным, непокрытую голову, заслоненную бороду, и повинен кричать: «Нечистый, нечистый!» И он будет нечистый весь час, покуль будет на им язва, и он нечистый. Будет жить особенно и живее волне поза лагером. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ты отуляешь меня радостью исполнения. Ты отуляешь меня радостью исполнения. Счастливый той, кому отпущено беззаконие, и чей грех забытый. Счастливый человек, якому Пан не залечил вины, и в душе якого яма подступу. Ты отуляешь меня радостью избавления. Я вызнал Тебе грех мой и не ховал своей вины. Я сказал: вызнаю Пану мое беззаконие, и Ты снял с меня вину греху моего. Ты отуляешь меня радостью избавления. Веселитесь Пану и радуйтесь, справедливые, воскликайте радостно, все праведные сердца. Ты отуляешь меня радостью избавления. Читання послання святого апостола Якуба. Умилованные. Нехто срод вас покутує, нехай молиться. Нехто радосний, нехай співає. Нехто срод вас хвореє, нехай покличе пресбітера в костьола.
а яны няхай памоляцца над ім і намасцяць яго алеем у імя Пана. І малітва веры ўратуе хворага, і Пан падыме яго, і грахі, якія ўчыніў, будуць адпушчаны яму. Знавайцеся адзін аднаму ў грахах і маліцеся адзін за аднаго, каб быць аздароўленым. Шмат можа шчырая малітва справядлівага. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час прийшов до Єзуса прокажений і, упавши на колені, просив його: «Коли хочеш, можеш мене очистити». Єзус, злітававшися над їм, протягнув руку, докранувши до його, і сказав йому: «Хочу, будь очищений». І одразу ж проказа зійшла з його, і він став чистий. Єзус строго перестерег його і одразу відправив, кажучи: «Гляди, нікому нічого не кажи, але іди покажися святару і дай ахвяру за очищення своє, як загадав Моїсей, для свідчення їм». Але він, вийшовши, почав вящать і шмат розказувати про подію, так що Єзус не мог уже відкрито войти у город, але був здалек у пустельних містинах. І приходили до нього одушив. Это слово Пана. Дорогие братья и сестры, это пригожий зимовый день. Переживаем Евхаристию, сусветный день хворых. Выслуханная перед хвилиной Євангелія з Святого Марка, з першого розділу, як-то так нагадує, і, може бути, подобно того моменту, який кожен з нас, думаю, переживає і весь час, регулярно. І ми, як святари, з'являємося свідками, де Пан Єсус чинить те саме з сьогоднішньої сцени Євангелія. Коли чоловік приходить, становиться перед Єсусом на колені і каже: «Коли хочеш, можеш мене очистити». Маю на увазі сакрамент покути і поєднання. Коли ми приходимо з проказою нашого граху і кажемо, визнаючи щиро свої грахи і каючися в їх: «Пане Єзу, коли хочеш, коли заправди я годний этого, можеш мене очистити». І Пан Єзус у своїй милосердності у кожній сповіді про спасу святара каже: «Хочу, будь очищений». Може, іншими словами, це виражено: «Я пускаю тебе грахи в ім'я Отця і Сина
і Духа Святого праз паслугу Касцёла. І у гэтай інтымнасці гэтая размова, гэтая сустрэча адбываецца паміж мной і Панам Богам. Сапраўды гэтая праказа з'яўляецца тым знакам праказы духоўнай, праказы граху, праказы ненавісці, праказы якогасьці зла, якое часам уваходзіць і закараняецца ў сэрцы чалавека, і таксама як тая хвароба лёгка магла перадацца, таксама і гэтая праказа духоўная можа перадавацца у тым сяроддзі, калі мы гэтага, там дзе мы жывем, калі мы гэтага не будзем выкараняць, а гэта можа ўчыніць толькі збаўца Пан. Таму, калі цяпер знаходзімся некалькі дзён перад постам, вялікім постам, калі мы ўжо адчуваем за сабой дзесьці ў сумленні сваім якісьці грэх, якое-сці зло, тады не адкладваючы ісці да Хрыста, станавіцца на калені, казаць: Пане, ачысці, бо не хачу гэтага насіць у сабе. Дарагія браты і сёстры, сёння хацелася б звярнуць увагу, можа, больш на гэты фізічны аспект хваробы чалавека. Яшчэ будзе вялікі пост, будзем разважаць пра нашае навяртанне, пра менавіта нашу духоўнасць. А сёння таксама паглядзець на гэтую хваробу менавіта ў тым значэнні праказы. Праказа — хвароба вельмі цяжкая, смяротная, в той час хвароба невылечная. Это чалавек, які, як мы чулі ў першым чытанні з кнігі прарока Левіта, калі быў распазнаны праз гэтыя знакі, праз белыя плямы, струпы, распазнаная гэта хвароба, ён павінен быў быць адасоблены, павінен быў жыць поза супольнасцю, жыць адзін у самоце. Калі хтосьці набліжаўся, крычаць: нячысты, каб ніхто не набліжыўся, каб гэтая хвароба не магла перадацца далей. І ўсе іншыя гэтыя яшчэ абрады павінен быў ён там захоўваць, жывучы асобна, далёка па-за лагерам. Менавіта бачым, якая страшная гэта была хвароба. Пан Езус сёння падыходзіць да такога чалавека. Падыходзіць, не баіцца дакрануцца да яго і паводле веры ягонай чыніць гэты цуд. Калі мы не дамагаем, то таксама скарыстаемся дапамогай. Ёсць тыя хваробы, якія мы самі сабе лечым, можам самі сабе дапамагчы. Ёсць тыя, дзе просім дапамогі ўжо кагосьці, хто з'яўляецца спецыялістам гэтай справы, ідём да лекара, так каб ён устанавіў прычыну, каб ён параіў, каб ён папросту раз лячыў. А ёсць таксама, на жаль, тыя хваробы, якія яшчэ, можа, і сёння з'яўляюцца невылечнымі. Менавіта да чалавека з такой хваробай падыходзіць Езус. Чалавек не мог яму дапамагчы. Езус, ён аздараўляе. Слова, свой чын і цуд аздараўлення наступае. Менавіта Езус, чынячы гэты цуд, паказвае, кім ён ёсць Богам. Падыходзіць да чалавека церпячага, да чалавека хворага. І сёння ізноў Езус уваходзіць у жыццё і хоча прыходзіць да людзей хворых, паказвае праз гэтую сцэну, праз іншае аздараўленне, што яго сэрцы ёсць асаблівае месца і любоў да чалавека, які пакутуе, чалавека, які церпіць, які хварэе і перажывае таксама сваю старасць. Людскія пакуты і хваробы — гэта адна з найвялікшых праблем, якія непакояць чалавецтва. Хрысціяне таксама адчуваюць і зведваюць гэта, аднак святло веры дапамагае нам глыбей пазнаць таямніцу цярпення і больш мужна гэтае цярпенне пераносіць. Таму не толькі мы, хрысціяне, не толькі ведаем за словаў Хрыста, што хвароба мае значэнне і каштоўнасць для збаўлення нас, саміх і свету, але таксама разумеем, што хворых любіць Хрыстус, які ў сваім жыцці наведваў і аздараўляў многіх хворых, таксама і гэтага чалавека пракажонага. Хоць хвароба цесна звязана з грэшным станам чалавека, у большасці выпадкаў яе нельга лічыць пакараннем, якое лічуе кожнага за яго грахі. Больш затое сам Хрыстус, які ёсць без граху, выконваючы напісанае ў прарока Ісаі,
пра сваю муку ўзяў на сябе ўсе раны і раздзяліў усе людскія пакуты. І нават сёння Хрыстус у частках свайго цела, прыпадобленых да яго, церпіць і зведвае крыжовую муку. Калі мы цяжка церпім, аднак гэтыя цярпенні трэба лічыць часовымі і лёгкімі ў параўнанні з веліччу вечнай славы, якая здзяйсняецца у нас. Это фрагмент уводзінаў да абраду намашчэння хворых. Пан Езус, які падыходзіць да нас сёння, таксама да людзей, якія хворыя і церпяць, а мы, у сваю чаргу, калі молімся за нашых хворых, мы дапамагаем, навіта так, каб Пан Езус мог сустрэцца з імі, каб яны маглі сустрэцца з Хрыстом. Вельмі важна гэтая малітва, але таксама, дарагія браты і сёстры, важна тая прысутнасць. Мы часам чалавеку старэйшаму, хвораму не можам вярнуць маладосці, не можам вярнуць, можа, здароўя, але можам папросту пры ім быць, можам даць свой час. А гэта вельмі дар цэнны і каштоўны, асабліва ў сённяшнім свеце. Каб гэты чалавек, які перажывае хваробу, не перажываў гэтага ў самоце, перажываў з Хрыстом, таксама з другім чалавекам. У сакраменце, у абрадзе сакраменту намашчэння хворых мы намашчаем алеем чола і рукі хворага. Зараз гэта будзем чыніць таксама. І менавіта святар прамаўляе гэтыя словы праз гэтае святое намашчэнне і сваю бясконцую міласэрнасць няхай Пан умацуе цябе ласкаю Духа Святога, на што прымаючы адказвае Амен. А потым, намашчваючы рукі хворага, няхай Пан вызваліць цябе ад грахоў, уратуе і міласціва падтрымае. Амен. Так як да кожнага сакраменту і тут падыходзім з вераю, як гэта чалавек, бо без веры сакрамент не можам прынимаць. З вераю, з глыбокай верай, з надзеяй прыходзім да Хрыста, каб ён умацаваў перш за ўсё. Просім, давяраем яму сваё жыццё, каб умацаваў нас у гэтай хваробе і каб вызваліў ад грахоў. Дарагія браты і сёстры, важны гэты момант, каб мы таксама трошчыліся пра тых людзей, якія в нашых сем'ях хварэюць, каб памятаць пра тое, што апостол Якуб кажа: калі хтось сярод вас хварэе, трэба паклікаць да яго святара, каб менавіта мог гэты чалавек перажываць свой стан у ласцы асвячальнай, у еднасці з Богам і з Хрыстом. У адным шпіталі святар наведваў аднаго хворага і пасля некалькі дзён заўважыў, што насупраць ложка хворага стаіць такое крэсла. Так стаіць незвычайна, так нармальна перашкаджала такі нармальнае функцыянаванне, но стаіць так насупраць, каб ён мог бачыць гэтае крэсла. Ну і потым на нейкі там ужо дзень запытаўся, чаму гэтае крэсла тут стаіць. А хворы меў адказаць: ведаеце, ойча, бо яно мне дапамагае маліцца. Здзівіўся святар, кажа: я калісьці меў клопаты з малітвай, не да канца разумеў, як гэта рабіць, але потым мой добры сябра сказаў мне, што малітва гэта размова з Богам, з Хрыстом. Цяпер я сабе так тут ляжу, уяўляю, што сядзіць побач мяне Хрыстус, я размаўляю з ім, распавядаю яму пра свой дзень, пра сваё цярпенне, хваробу. Маю цяпер шмат часу, распавядаю яму пра ўсё сваё жыццё. Ён мяне слухае, а я слухаю яго. І праз некалькі дзён гэты чалавек памёр, адышоў з гэтага свету. Потым пры сустрэчы з яго дачкой, якая апекавалася ім, якая ў той дзень пайшла ў аптэку, каб купіць новыя лякарствы, і вярнулася, застала свайго бацьку ўжо нежывым. Казала святару, што ягоная галава не ляжала, як звычайна, на падушцы, але ляжала на гэтым крэсле. Адыходзіў, можна сказаць, паклаўшы галаву дзесьці на калені Хрысту, гэтай прысутнасці, гэтай блізкасці. Це такі знак, вобраз таго, як мы павінны перажываць не толькі там дзесьці апошнія гадзіны нашага жыцця, калі не ведаем, калі не наступяць,
але менавіта наше жыццё ў прысутнасці з Христом, размаўляць, быць, що тое, што чынім. Святы Павел кажа, ўсё, што чыніце, чи ясцё, чи п'яцё, ўсё чыніце на хвалу Божию, чи хварэеце. Чалавек часам захварэе, асабліва тады, калі мацней, і шукае дапамогі у розных месцах, звяртаючыся нават там, дзе небяспечна духоўна, там, дзе не ведае, якой моцы хтосьці дапамагае. Святы Павел нас заахвочвае, каб мы перажывалі ўсё у надзеі на Пана. І ён нас умацуе, калі будзе яго такая воля, таксама як здаровіць. Так як гэты прахажоны. Ён столькі год, можа, доўгі час цярпеў, але спазнаў гэтую ласку аздараўлення. Не шукаў дапамогі нікого іншага, як у Пана. Няхай сённяшняе гэтае слова, гэтая сцэна, гэты дзень, калі мы молімся і ўспамінаем, разважаем пра хворых, пра таямніцу цярпення таксама, якую нельга зразумець, аддзяляючы яго ад таямніцы крыжа. Няхай гэты дзень мацуе нас, асабліва нашых хворых, за якіх молімся, якім будзем зараз намашчваць, якіх будзем намашчваць у імя Пана нашага Езуса Христа. За тае святое намашчэнне няхай гэтыя асобы будуць умацаваныя ласкаю Духа Святого, а Пан іх падтрымае і уратуе. Амен. Все, кто хотел бы принять сакрамент намашчэння хворых, прошу цяпер выйсці на сярэдзіну. Молитва, а потом будем уже индивидуально подходить до сакрамента намашчэння. Я сказал, отказываючи на мои слова, амен, с верою, что означает с верою, принимаю намашчэнне. Милованные браты и сестры, Пан Езус Христос, до якого приходили хворі з просьбою оздоровить їх, які так шмат терпів для нас, присутнічає серед нас, собраних у його ім'я. Він звертається до нас через апостола Якуба. Нехто серед вас хворіє, хай покличе пресвітера у костьол, і нехай помоляться над ним і намастять його алеєм у ім'я Пана. І молитва віри уратує хворого, і Пан подиме його, і грехи, які учинив, будуть відпущені йому. Даручам і ми ласці, і моці Христової, всіх наших хворих, щоб вони знайшли полегку і збавлення. Пане, наведай всіх наших хворих, тут присутних у своїй милосердності, і ласкаво умацуй святим намашченням. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Вызвали милостиво их от усялякого зла. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. облегчи покуты усіх хворых, наших близких, знайомых, усіх, хто терпить. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. будь ласкавы до тых, хто опякуется и лечить хворых. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. милостиво вызвали этих хворых от усялякого граху и усялякой спокусы. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. дай ласкаво життя і збавлення всім тим, кого будем намащувати у Твое ім'я. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся так само, просячи дар життя вічного у Божому володарстві для померлих, Господи Святої Мши, для Генавети, Іосифа, всіх померлих сім'ї Бородин, Йотка і Білогур. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Благословенный Ты, Боже Отче Всемогутный, бо для нас и нашего избавления Ты послал Сына Своего у свет. Благословенный Ты, Боже, Сыне Одинородный, бо ставшийся человеком, захотел лечить наши хворобы. Благословенный Ты, Боже, Святый Дух, Утешитель, что наши слабые тела умацовываешь неспынно своей эмоцией. Пане, нехай Твои слуги, яких у веры намашивать будем алеем, отримають утешення у своїх пакутах і хворобах. Праз Христа,
Пана нашага. Праз гэтае святое намашчэнне і сваю бясконцую міласэрнасць Нехай Пан умацуе Цябе ласкаю Духа Святога. Нехай Пан вызваліць Цябе ад грахоў, уратуе і міласціва падтрымае. Номер 91. Праз гэтае святое намашчэнне і сваю бясконцую міласэрнасць Нехай Пан умацуе Цябе ласкаю Духа Святога. Нехай вызваліць Цябе ад грахоў, уратуе і міласціва падтрымае.
Światłego,
Молимся. Odkupiciel nasz, prosím Ciebie, wyleczaj łaskою Ducha Świętego немощных tych chorых, оздорови их раны, отпусти грехи, так само отдали от их всякие терпения души и тела, милостиво верни им полное духовное и физическое здоровье, как обновленные мocою Твоей милосердности навернулись до ранейших обовязков, и живешь и владаришь на веки вечные. Веру у единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и уцеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес погоде Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, Его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якого разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один рост и отпущение грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Співно приготувати тепер. Номер 5. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу, охрану меня Бог Отец, всемогутный. Нехай Пан Бог прийме охряну з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Просим Тебя, милосердный Боже, нехай эта охрана нас очистить и обновить, и забезпечить вечную нагороду тем, кто выполняет Твою волю. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом У серці. узносим их дома. Подякуємо Пану Богу нашому. Вот нам это и справедливо. Сапраўдыво, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze, Всемогутный Вечный Боже. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Твою дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты воскресіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел
у пасхальной таямницы. Тому з усіми анёлами мы Тебе прославляем, с радостью ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму єднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня Jesús Chrystus воскрес и спасал на апостолов Духа Святого, праз Христа, просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти гэтыя дары расою Духа Твоего, как яны сталіся для нас целом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znowu Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominaючи śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawlenia, dziękujący, że uczyni nas godnymi стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебя, как учив нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсеяний по всім світі. Розканаль його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем, біскупом Допоможним Юрієм Олександром і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надійного воскрешення. І про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов за того світу. Дозволь йому бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марией, святым Юзефом и обранником, святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, которые сподвеку подобалися Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Бога нашего Отца Небесного, как нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого,
Дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам в милосердності Твоєї, щоб ми були завжди вольні від граху і заховані до всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийшла збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Ісус Христос, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Проще не зважай на грехи наші, и на веру костела Твоего, и будь ласкавый с Твоей волей, а дари цього супокоем и єдностью. І живеш і владариш на віки вічні. Амінь. Супокой, Пана, нехай завсюди буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближнему знак супокою. Вось той, который на себе грехи света, благословенные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Так полюбил Бог свет, что отдал Сына Своего Одинородного, как кожный, кто верует в Его, не загинул, але имел життя вічне. Номер 30.
Узмоцненыя дарам эўхарыстычным просім Цябе, Божа, каб мы заўсёды прагнулі гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае, праз Хрыста, Пана нашага. Дякую, Сергій, за супольну молитву, пережиту недільну Евхаристію, саме за звичай прибирання каплиці, за оферування, всякою вказану допомогу на цим тижні, так само сприяття, які можна зложити на будову нашого костьола, на святої мши. Нехай за це все щиро Пан Бог вас узнагородить. Ksiądz proboszcz Олег передає всім сердечне слово привітання з Świętej Ziemi. Знаходиться тепер з пілігримкою Святарською у Святої Землі. Вчора у базиліці Гробу Панського зібравав святую мшу, інтенсивно нашої парафії, всіх вас, наших сім'їв, наших справ, наших парафіальних так само справ, дітей, молоді. Просив Божого благословення там, у цих святих місцях, і просив передати так само щире слово привітання. Завтра вже вертається до нас, тому просим Pana Boga szczęśliwe wертання для всіх святарів. Уже незабаві у середу розпочинаємо Великий пост, Попільцова середа, 14 лютого. В цей період Костел наказує нам повстримання від гучних забавок і так само від споживання м'ясних страв у визначений день, цим днем з'являється п'ятниця, значить на протягу всього года. Додаткові постанови, додаткові дні, форму посту, свои постановы, свои молитвы, посту и милостины можно робить самостойно, або так само порадившись споведника, захвочуя на этих постановах на Великий пост, демонстрировать свою и волю, так само прежде нашу веру у Иисуса. И святая имша у Попельцовую середу о 7, о 12 и о 19 године за обрядом посыпания наших головов попелом. Попелец – это один з двух днів на протягу года, коли Костел нас запрошує до стислого посту, до стримання одужування, звісно, м'ясних страв, а так само до обмежування кількості споживаних страв. Один раз ми нормально можемо посилитися, а ще 2 рази трошки. Або, коли хтось ще може, то запрошуємо до посту на хлебе и воде. Этот закон, он обовязывает всех, как обовязывает от 14 до 60 года життя. Всех, кто молодейший и старейший, может так само постить, стисло, коли здоровье на это позволяет, будете иметь большую заслугу перед не обовязаны, а с властной волей. Мы все обовязаны, тому меньше этого заслуга, а так само, думаю, Пан Бог бачить наши серце. Гэта Попельцовая середа. У часе усяго посту будуть відбуватися традиційне покутне набоженство, крижовий шлях і пісні жальби. Пісні жальби будуть проходити у неділю у 11:45 перед этой святой імшою, і поэтому після пісні жальби буде розпочинатися Евхаристія, сума парафіальна, а крижовий шлях буде у п'ятницю о 11 и о 19 године. Святая имша в этот день у пятницу будет о 7 раницы и після крижового шляху о 11 године. Вечером о 19 только крижовый шлях и махчимость принять святую коммунию без святой имши. Запрошаем всех до удела в крижовом шляху, особливо детей и молодь. По prostu dzieci, młodość naszej parafii udzielniczej w krążowym szachu, czyli sytuacji nie ma. No chyba, że tam sprawdzę, to jeszcze choroba. Będzie pierwsza szkoły. Można się uczyć na pierwszą, drugą zmianę, wybrać odpowiednią godzinę razem, by przeżywać rozważanie muki Pana.
15 лютага ў чацвер на дзень нараджэння біскупа Юрія Касабуцкага. Молімся пра памятаем пра яго эксцэленцыю ў нашых малітвах. Таксама ў чацвер о 18 гадзіне в Галавійскай 1 адбудзецца другая сустрэча семінара МРП, методаў распазнавання плоднасці. Это уже другая сустрэча, калі хтосьці хацеў бы далучыцца і шмат зацікаўленых, то можна звярнуцца да нас, святароў, альбо да пані Алены Шымак за падрабязнай інфармацыяй. Кожны аўторак у капліцы 19 гадзіне называецца набажэнства праз заступніц святога Антонія Падуанска і імша святая спадкомая, а ў кожную сераду запрашае на набажэнства да святога Юзафа. На гэтым тыдні прыпадаюць канікулы ў 1 і 2 класа, але ўсе дзеткі, якія застаюцца ў Мінску, нікуды не выязджаюць, сёстра Кляра будзе чакаць дзяцей на катэхезе і ў аўторак, толькі ў сераду там змена, бо катэхеза будзе толькі о 17 гадзіне і на раніцы, а вечарам усе, хто маюць катэхезу о 18 і ў 19, то запрашаем на святую імшу, бо гэта папяльніц замест катэхезы. Усім юбілятам імяніннікам выходзячага тыдня складаем спробашча найлепшыя пажаданні, здароўя, супакою ў вашых сэрцах, вашых сем'ях, самых шадлікіх Божых ласку. І хай Пан Езус благаслаўляе на гэты час, апошні дзён перад постам і уваходу у пост. Хай гэты час будзе добры і плённы. Прыміце Божае благасловенне. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Як ведаем, гэта святая імша, завжди до 12 гадзіне в нядзелю адбываецца трансляцыя у інтэрнэце, праз якую з намі злучаюцца ў малітве, перш за ўсё асобы хворыя, якія не могуць удзельнічаць нармальна ў каўсцёле чи ў капліцы ў святой імшы. Таму усім, хто злучаецца з намі, перадаем наше прывітанне і за вас цяпер памолімся да Маці Божай. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Богородица, у наших потребах не погожай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хваленная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Маcie Boża z Lur, Молися за нас. Święty Archaniołe Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа, покорно просим, нехай не знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь пекло шатана и ливши злых духов, які на згубу душ смирить во свете. Святейшее сердце Иисуса, Смилуйся над нами, Сохранное сердце Марии, будь нашим порогом, Архангеле Михаиле, молися за нас. Номер 76. Божа